Прывітанне ў Давосе. Мы сустракаемся тут. Для вас гэта 4-ты Давос. І гэта, дарэчы, вельмі сімвалічна. Як атрымаць запрашэнне на Давос? Хто запрашае агулам? Арганізатары Давоса. Я памятаю, як мы паехалі першы раз, тады Беларусь гучала, тады ўсе былі зацікаўленыя ў супрацы з намі, канешне, з цягам часу. Іншыя пытанні паўстаюць такія міжнародныя, глобальныя, і, канешне, тое, што голас беларусаў тут прысутны, гэта вельмі важная падзея. Я разумею, што беларусы ўжо прызвычаіліся да таго, што офіс паўсюль, але ж гэта таксама патрабуе шмат высілак і камунікацый і сяброўства з пэўнымі людзьмі, каб Беларусь не толькі была прысутная, але і давалі выказвацца, і на панелях мы будзем прысутнічаць, то бок не кожны лідар кожнай краіны можа мець такую магчымасць. Нагадаю толькі, што з лідараў беларускіх палітыкаў быў толькі Станіслаў Шушкевіч і вы, а вось Александр Лукашенко не разу. Чаму яго не запрашалі, як вы думаеце? І не запросяць? Я не ведаю, чаму яго не запрашалі да 2020 году, таму што заўжды, я думаю, Лукашенко ўспрымалі як такую, як васала Пуціна, такога нерэлевантнага палітыка ў свеце, з незразумелай пазіцыяй па Беларусі. Лишь пасля 2020 году зразумела, што ніхто яго не ўспрымае як сапраўднага прэзідэнта Беларусі, ён нелегітымны, і, канешне, сюды яго запрашаць, каб ён тут хлусіў, выдаваў некую не беларускую пазіцыю, праеўрапейскую, супраць украінскую, гэтак далей, каб ён быў яшчэ дадатковым голасам Расіі, то гэта нікому не патрэбна. Сёлета не прыехаў міністр замежных справаў Ірану, вядома, з-за таго, што адбываецца. Няма, канешне, і Расіі, але ёсць велізарны ўкраінскі павільён, ёсць Беларусь, можа ніяк вось гэтыя дамы прадстаўніцтва розных краінах, але тым не менш вы ўдзельнічаеце ў розных панелях і розныя сустрэчы. Якія самыя важныя вы хацелі падкрэсліць з таго, што ў календары? Перш за ўсё, такія платформы, як Давос і іншыя канферэнцыі, яны вельмі важныя, каб у адным месцы сустрэцца з шматлікімі лідарамі, арганізацыямі і нагадаць, што беларускі рух існуе, што беларускае пытанне не вырашана, як сітуацыя ў Беларусі звязаная з бяспекай ці іншымі пытаннямі ў рэгіёне. Таму я не магу там вылучыць, вось гэтая сустрэча важная, гэта не важная, бо кожная сустрэча мае сваё значэнне, нейкія глобальныя пытанні вырашаюцца, а некаторыя пытанні ў асобных краінах, там, напрыклад, пытанні легалізацыі беларусаў, ці вось мы сёння сустракаліся з прадстаўнікамі СЕО польскага банку, бо ёсць пытанні па адкрыццю банкаўскіх рахункаў так у Польшы. Вось, таму заўтра будзе тут такі вялікі хаос, бо прыязджае прэзідэнт Трамп, і, канешне, кожны хоча сустрэцца з яго дэлегацыяй, і мы таксама спрабуем, у нас ёсць пэўная камунікацыя з адміністрацыяй. Я спадзяюся, што будзе магчымасць на любым узроўні паразмаўляць з прэзідэнтурай. Як вы думаеце, Дональд Трамп у сваім выступе можа ўзгадаць Беларусь? Я не думаю, што згадае Беларусь, бо ёсць, Беларусь, яна краіна, якая не мае нейкай глобальнай такой ролі, бо крызісы паўсюль, і прэзідэнт Трамп спрабуе вырашаць шматлікія крызісы, але ж наша задача, каб беларускія пытанні ўвогуле былі ў галаве прэзідэнта Трампа, яго прадстаўнікоў, і мы ўжо бачым гэта пэўныя рухі па беларускім пытанні, тое, што спецпрадстаўнік па Беларусі быў прызначаны, гэта таксама вялікае дасягненне, бо вельмі мала краін у свеце маюць спецпрадстаўніка ад прэзідэнта Трампа. І таму, канешне, беларускае пытанне ёсць у арбіце разумення прэзідэнта Трампа, але ж гэта, за што мы вельмі ўдзячны, гэта перш за ўсё гуманітарнае пытанне. Канешне, мы працуем і па палітычнаму трэку, але тое, што вызваляюцца, альбо дэпартуюцца беларусы з беларускіх турмаў, гэта, канешне, у значнай ступені дасягненне
Злучаных Штатаў Амерыкі, але, канешне, і Еўрапейскага звязу. Дэвіз гэтага форуму ў Давосе гэта дух дыялогу. Вось літаральна нядаўна Марыя Калеснікава ў сваім артыкуле для Financial Times таксама заклікала да дыялогу. Ці ёсць розніца паміж тым, якія дыялогі прапануюцца ў Давосе, і як вы асабіста ставіцеся да таго, што прапануе Маша? Ну, для мяне, конечно, перш за ўсё важнае беларускае пытанне. І, як вы памятаеце, мы з 2020 году мы адвакатуем за дыялог з прадстаўнікамі рэжыму, але не той дыялог, які сабе прадстаўляе рэжым, дыялог з еўразвязам, дыялог з ЗША, напрыклад, гэта дыялог паміж людзьмі і уладамі, нелегітымнымі лишь уладамі, рэжымам, каб зразумець, як мы можам выратаваць краіну з кіпцюраў Расіі, як захаваць незалежнасць. Але ж вось у гэтым нашае бачанне з рэжымам разыходзяцца. Яны хочуць абмінуць беларуса, абмінуць нацыю, абмінуць дамсілы і размаўляць напрост з іншымі краінамі. І мы павінны разумець, што у нашай гісторыі ўжо было шмат такіх сітуацый, калі наши замежныя партнеры ішлі на дыялог з Лукашенко, і гэта ні да чага не прывяло. Лукашенко заўжды схлусіць, падмане, і таму гэтым зараз нам трэба дабіцца таго, каб менавіта беларусы былі ўключаныя у... Але рэжым не хоча дыялогу. Рэжым не хоча дыялогу. Так само, як Пуцін не хоча міру. Ну, я разумею, яны задача рэжыму, каб все тыя, хто супраць іх прыпаўзлі на каленях, як яны кажуць, але ж мы павінны дбаць пра свае мэты, а не ісці на паваду у рэжыму. І калі рэжым не хоча, то, я думаю, тут недастаткова проста ціску. Рэжым ніколі не будзе нічога добрага рабіць проста з-за гуманнасці ці зразумення, што гэта так патрэбна, а калі ціснуць і не даваць магчымасці абысці беларусаў, так як нацыю, то гэта павінна прывесці да нейкіх вынікаў. А просто так паразмаўляць з рэжымам аб чым? Сняць санкцыі? Сняць санкцыі за удзел рэжыму ў вайне. Для гэтага павінна быць вырашаная расійска-украінская Бок вам пытанне. гэтая пазіцыя Маріі Калеснікавай не блізкая? Не, мы павінны размаўляць зараз пра вызваленне людзей. І мы ведаем, што і ў Польшы ёсць некаторыя кантакты і розныя... Я бачу, што у вас вось Анджэй Пачобут сёння на папцы, і гэта вельмі сімвалічна. Гэта вельмі большое пытанне, бо мы бачым, як шмат ужо Польша зрабіла, каб выратаваць Анджэя Пачобута і дбаць, канешне, пра іншых палітзняволеных. А мы зноў і зноў бачым, што рэжым не можа, нават калі былі нейкія дамоўленасці па вызваленні Анджэя, то рэжым не ідзе на гэтыя саступкі. Можа, маеце нейкія інсайды, чаму рэжым не ідзе на саступкі, калі Польша сапраўды ўжо зрабіла досыць шмат? Таму што рэжым хоча, каб Польша зрабіла яшчэ больш, каб паехаў, напрыклад, міністр Сікорскі, скажем так, на паклон да Лукашэнкі і ўжо забірайце свайго Пачобута. Але гэта не стаўленне свабоднай Польшы да людзей. І яны разумеюць, што Лукашэнку трэба легітымізацыя, яны вось такім чынам хочуць паказаць, што мы тут скланілі Польшу да вось гэтых саступак. Яны не думаюць у нейкім чалавечым трэку. Але ж у Польшы і іншых краін еўразвязу ёсць свая годнасць, яны разумеюць, што Лукашенко гэта не проста пра вызваленне людзей. Лукашенко гэта пра небяспеку, гэта пра маніпуляцыі, гэта пра трыманне нашых еўрапейскіх саюзнікаў у пастаянным стрэсе і за ядзернай зброі, за тое, што Беларусь, рэжым служыць Расіі. І таму тут пытанне больш глобальнае. Канешне, вызваленне людзей гэта прыярытэт, гэта жыцці, але ж мы павінны дбаць і пра сістэмныя змены ў краіне. Я разумею, што для партнёраў, з якімі вы размаўляеце, важна, каб з беларускіх дэмакратычных сілаў ішоў адзін сігнал, месседж, хаця бы асноўны. Я кажу
не все павінны быць аднолькавы, але асноўны месседж мусіць быць аднолькавы. Ці ёсць шанец, што можна будзе дамовіцца і з камандай Бабарыкі, ці вы робіце нейкія высілкі дзеля таго, каб усё ж такі скаардынаваць гэтую камунікацыю? Канешне, мы у камунікацыі і з камандай Бабарыкі, і з іншымі лідарамі, якія таксама выйшлі з турмы, і мы ўсім тлумачым, што наша мэта – гэта вольная, незалежная Беларусь. І я разумею, што ёсць тактычнае пытанне, але ж ёсць і стратэгічнае. І мы разумеем, тлумачым людзям, якія, можа, не ва ўсёй паўнаце разумеюць геапалітычны кантэкст сённяшні, што вызваляць людзей патрэбна. Канешне, патрэбна, але ж наша задача, каб і людзі, якія ў выгнанні зараз, таксама змаглі вярнуцца дадому. Мы все хочам вярнуцца. Абсалютна, але ж і мы разумеем, што калі, напрыклад, там Еўропа пойдзе на саступкі, здыме санкцыі, то праз месяц будзе яшчэ 2000 палізняволеных, і чым тады ўжо гандлявацца. І таму я вельмі ўдзячна Еўропе за прынцыповую пазіцыю, за тое, што Еўропа разумее, што толькі незалежная дэмакратычная Беларусь будзе нармальным суседам, без якіх-либо пагроз. Был цікавы пост нашага былога палітвязня Владзіміра Мацкевіча, які сказаў, што Ціхановская з намі назаўсёды, не чапайце Ціхановскую. Вы асабіста чытаеце такі пасты, даходзіць да вас гэтая інфармацыя і вось гэтае абмеркаванне лідарства ў дэмакратычных сілах? Канешне, даходзяць, мне моя каманда рыхтуе там нейкія пасты, што людзі кажуць і негатыўныя моманты, і пазітыўныя, каб я магла арыентавацца, што ўвогуле, пра што людзі абмяркоўваюць. І, конечно, гэты пасыл, што Ціхановская назаўжды, гэта неправільны пасыл, бо, канешне, наша мэта – гэта свабодныя выбары, дзе людзі змогуць выбраць прэзідэнта Беларусі. Але ж я думаю, што Владзімір мае на ўвазе, што Ціхановскую ніяк, я разумею там сваю пазіцыю. У 2020 годзе мала хто ведаў пра мяне штосьці, але ж я вельмі шмат працавала на тое, каб Беларусь, каб людзі у дэмакратычных краінах зразумелі, што такое Беларусь, што Беларусь – это не Лукашенко, што Беларусь – это цудоўная нацыя. Бо вельмі часта за больш такімі глобальным кантэкстам, геапалітычнымі нейкімі тэмамі не бачна самае цэннае, што ёсць у Беларусі, гэта людзі. Таму Ціхановская стала інструментам у руках беларусаў. Трэба крытыкаваць Ціхановскую? Калі ёсць за што, канешне, бо толькі так мы можам разумець, што можа мы нешта не так робім, не тым пытанням мы надаем увагі. Але крытыка толькі дзеля крытыкі ці нейкая непрыгожыя закіды, якія не маюць нічога супольнага з канкрэтнай працай, такое гэта абражальна, перш за ўсё. Спадарня Святлана, куды вы паляціце пасля Давосу? У Вільню ці ў Варшаву? Я палячу дадому ў Вільню. Дякую за розмову. Дякую.